Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем сітуацыю ў Беларусі і за яе межамі. І як звычайна у нас са сваім штотыднёвым, не штотыднёвым, раз на 2 тыдні рэгулярным, вот слово больш падыходзячае для этой ситуации, с регулярными стрымами, сустрэчамі, анализами. Наш выдатны гость, экс-дыпламат і кіраўнік агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерый Ковалевский. Добрый день, спадар Валерый. Добрый день, спадар Зміцер. Ну что ж, ужо как бы ўсё адсвяткавалі, таму віншаваць са святамі не будем, адразу да справаў. Мы з вами, калі абмяркоўвалі тэмы гэтага эфіру, адной з першых там как бы вы прапанавалі прагноз на 25 год. Мы гэта как бы далей трошечку до гэтага звернемся, а пачаць я хацеў вот з гэтай вашай фразы. Вы написали: перспектывы змены пакаленняў у палітыцы Беларусі. Ну і тут некалькі таких пластоў, умоўна кажучы, у гэтым адным сказе. Але давайте пачнем з такого самага відавочнага. Ось буквально днямі галоўны праваслаўны атэіст Беларусі Лукашенко разам со сваім пазашлюбным сынам прыйшлі у царкву у Лагойску. Свечки там ставілі, вот, і ўсё астатняе рабілі, але ну не мог же там не скарыстацца гэтым магчымасцю і ледзь там не пропаведь с амвона прамовіць Лукашенко, дзе сярод іншага, я не ведаю, там азіраючыся на Мікалая, ён сказаў: ну нам жа трэба рыхтавацца, уладу маладым перадаваць, я яшчэ таксама хачу пажыць пры новай уладзе. Так вось, давайте вот пакуль з гэтага пункту гледжання, наколькі такая вось ну как бы змена пакаленняў у палітыцы Беларусі вам падаецца рэальнай? Я думаю, что Лукашенко таксама асэнсоўвае, што ён ужо не ў той форме і што гэта заўважна іншым. Дарэчы, учора было таксама важнае публічнае мерапрыемства, дзе ён выступаў і таксама закранаў пытанне змены пакаленняў і пагрозы незалежнасці Беларусі. І там ён гучаў так, як чалавек, які ну ўжо не можа хаваць таго, што ўсё ж такі яго стан пачынае пагаршацца, што ўсё ж такі годы бяруць сваё. У пэўным сэнсе змена пакаленняў прыходзіць і адбываецца, і зараз прыходзяць новыя людзі у палітыку, калі гэта можна назваць палітыкай у Беларусі, і в дзяржаўным кіраванні новыя людзі, там параўнаць, напрыклад, быў Макей, а стаў Рыжанкоў, ўсё ж такі гэта больш новая генерацыя параўнальна з Макеем. Але, канешне, калі ён кажа пра змену перадачу ўлады новаму пакаленню, ён, канешне, думае не пра шырокую масу беларусаў, а думае пра сваё, пра роднае, пра таго самага Мікалая. І учора на гэтым самым публічным мерапрыемстве, дзе ён казаў пра тое, што нам ужо трэба пачаць рыхтавацца. То бок ён ўсё ж такі калібруе яшчэ па-ранейшаму гэты месседж пра змену пакаленняў. Некалькі дзён таму, калі ён казаў пра гэта, то это гучала як ужо працэс пайшоў, а ўчора ён казаў пра гэта як нам вось трэба ўжо пачынаць гэты працэс падрыхтоўкі да перадачы пакаленняў. Ну, зразумела, што ён думае менавіта пра сваё. Але, спадар Валер, ну пагадзіцеся, ужо колькі нават не гадоў, можа быць нават десятак гадоў, з 15 гадоў дакладна мы чуем гэтую фразу про тое, что я за ўладу не трымаюся пасінелымі пальцамі, калі народ скажа, то я готовы. Ну вот ён готовы. Тут ён таксама готовы перадаць. І про тое, что там нешта перадаць некалі ўлады, конечно, не 15 гадоў, ну але як мінімум год, гэтая тэза неяк там у больш ці ў менш, але нейкім чынам там гучыць. Ці можна верыць? Не, ну найперш я думаю, што Лукашенко не менш за 5 гадоў будзе заставацца ва ўладзе, і яго удзел у наступных выбарах, умоўных выбарах, то есть не менш за 5 гадоў. Не менш за 5 гадоў. То есть вы аспрэчваеце тэзіс Ігора Тышкевіча. Я думаю, што гэта яго план. Што будзе далей, мы пабачым, і пагаршэнне здароўя можа адбывацца больш хуткімі тэмпамі, чым мы бачым зараз. У якасці прыклада я б тут хацеў прывесці якраз Джозефа Байдена, які пачынаў калі сваё прэзідэнцтва 4 гады таму, ён быў у адносна не кепскай форме. Але вельмі хутка, праз 2 гады, вось гэты працэс дэградацыі, ён фізічна менавіта, не ментальна, але фізічнай, ён паскорыўся вельмі моцна. Таму ніхто не ведае, як гэта будзе адбывацца у кожнага чалавека, ну і Лукашенко ў гэтым сэнсе не выключэнне. Але учора тое, што ён сказаў, што за 5 гадоў мы павінны вырашыць праблему захавання нашай дзяржаўнасці. Тут ён паказвае
што гэта павінна стаць прыярытэтным напрамкам для дзейнасці яго ўрада на працягу наступных 5 гадоў пасля выбараў, якія ён безумоўна упэўнены, што выйграе. Але вось гэтыя 5 гадоў ён для сябе адмерыў, і ён паказаў гэта вельмі выразна на фоне ўсяго астатняга, што тых праблем, з якімі жыве Беларусь. І я думаю, што это таксама не выпадковасць, таму што тэма незалежнасці беларусаў, яна абсалютна аб'яднаўчая для ўсіх. Для правых, левых, зялёных, дэмакратаў, аўтакратаў это тое, што можа сапраўды сабраць усіх людзей разам. Але маё назіранне было у гэтым сэнсе гэта вердыкт фактычна Лукашенко правлення. То есть за 30 гадоў ён не змог вырашыць праблему захавання дзяржаўнасці Беларусі і давёў краіну да таго, што мы ўжо зараз знаходзімся у падпарадкаваным стане. З гэтым ўсё нармальна. Я уже сказаў, цягам тых вот наступных 5 гадоў вырашым так, што нават пытання стаяць не будзе. Ну, атрымліваецца, што 30 гадоў не хапіла для того, каб вырашыць шмат чаго не хапіла. Патрэбна. Вось, але цікавыя вось гэтыя сігналы пра 5 гадоў. Тое, што ён будзе над гэтым працаваць, плюс тое, што тэма захавання дзяржаўнасці Беларусі, яна будзе фактычна цэнтральная для яго. Дарэчы, вот перад вами у нас быў эфир с Александром Фридманом, і я таксама яму задаў пытанне наконт таго, што ну можа быць ён так паступова паціху, але рыхтуецца перадаць уладу безумоўна не некаму паплечніку, каб не паўтарыць досвед Назарбаева, а досвед Аліева паўтарыць і перадаць сыну Мікалаю. На што Фридман сказаў, што гэта наўрад ці магчыма. Па-першае, ўсё ж таки Беларусь это еўрапейская краіна, і тут такое не прымуць. По-другое, там узрост і так далей. Ну, карацей кажучы, ён не згодны з тым, што вот рыхтуецца эта перадача Мікалаю. Як вам падаецца? Я думаю, что это стратегічная мэта для Александра Лукашенко перадаць уладу свайму сыну, которому сыноў мы не ведаем, а ёсць іх. Я разумею, что для вас было б Віктору, калі б перадаў. Я тут не разглядаю гэта з такой перспектывы, але ну прынамсі у еўрапейскіх краінах існуюць монархіі сярод таких моделей кіравання, хаця гэтыя монархіі, конечно, ну яны ж чыста дэкаратыўныя тыя монархіі. Да, гэта гісторыя, гэта сімвал, гэта такі вельмі моцны матэрыял, які умацоўвае адзінства нацый. І гэта працуе насамрэч, ці то Великабрытанія, ці Бельгія, ці Нідерланды. Сапраўды гэтыя сімвалы яны працуюць, і гэтыя монархіі яны маюць свой практычны ўнёсак у адзінства гэтых нацый. Монархія Лукашэнкі да единства беларускай нацыі, я ведаю, что-то далёка вельмі. Я думаю, что у беларускіх умовах гэта абсолютно неверагодна. Каб такое здарылася, каб беларусы з гэтым пагадзіліся, і ну все ж таки асабліва ў той форме, якая сёння ёсць. То бок адна справа, калі монарх дзесьці там высока там сядзіць у гарах і дбае пра лепшае для краіны, а іншая, калі ён кіруе краінай, то бок ужо як кароль, як чалавек, які мае неабмежаваныя паўнамоцтвы, магчымасці прымаць любыя рашэнні аднаасобна. Гэты варыянт не падыдзе для Беларусі. То есть сёння ўжо 30 гадоў мы жывем праз гэта, і гэта вельмі кепска сказваецца на самой краіне, на грамадстве, на тым, дзе мы знаходзімся. І вось это, дарэчы, на тэму таго, як мы прыйшлі там праз 5 гадоў ад 20-го года до 25-го года до новых выбараў, у якім стане на сённяшні дзень знаходіцца Беларусь. Это катастрафічны стан па ўсіх параметрах. Тое, што тычыцца эканомікі, тое, што тычыцца сацыяльнай сферы, грамадства, адукацыі, ідэалогіі, абароны, незалежнасці, нашай знешняй палітыкі, па ўсіх параметрах Беларусь знаходіцца ў катастрафічным стане. Это вельмі складаная сітуацыя. І ёсць толькі спадзяванне, што і Лукашенко, і людзі, якія яго атачаюць, яны асэнсоўваюць тое, што адбываецца, у якім стане мы знаходзімся, што трэба адступаць ад гэтай грані, ад гэтай прорвы, бо калі мы згубім незалежнасць, калі мы згубім дзяржаўнасць, то не будзе ні дыктатуры, не будзе ні дэмакратыі ў Беларусі. І гэта тое, што проста зробяць любыя нашы планы, ці лукашэнкаўскія, ці дэмакратычныя планы, абсолютна нерэлевантнымі, нерэалістычнымі. Ну, яна-то будзе, там, дыктатура, там, ці яшчэ што-небудзь у Беларусі, але не беларуская.
Але не беларуская, так, абсолютно, але это ўжо будзе не краіна Беларусь. Таму я так прыслухаўся да таго, што сказаў учора Лукашенко, хоць гэта і вердыкт яго кіраванню на працягу 30 гадоў, але гэта азначае, калі ён кажа пра захаванне дзяржаўнасці, але гэта таксама азначае, што ён бачыць рэальную пагрозу, калі ён ужо на такім публічным узроўні пра гэта гаворыць, значыць прыціснула. Ну, увогуле, калі паслухаць яго прамову, там не будзем звяртаць увагу, як ён там с аддышкай, цяжка там запінаючыся і гаварыў, іншая справа, як гаварыў, і зноўку вось гэты год будзе там у 2 разы складанейшы, чым быў папярэдні. Правда, папярэднім ён таксама казаў, што ён будзе ў 2 разы складанейшы. Это калі за 30 гадоў, это ў колькі разоў складанейшы кожны год праўлення Лукашэнкі атрымліваецца. І што новыя пагрозы, і што нам трэба там аб'яднацца, і што вот нам усё гэтае трэба рабіць. Вот чалавек сядзіць у зале і вот слухае гэта, не ўзнікае такого дысананса. Ты 30 гадоў пры ўладзе. І вот што ты рабіў тут, калі у нас усе гэтыя і пагрозы, і выклікі, і ўсё гэта застаецца, і мы тут з эканомікай праблемы, і з усім праблемы. Я думаю, што людзі ў зале, конечно, чулі менавіта такі наратыў, які яны чулі ўжо шмат разоў ад Лукашэнкі. То бок аптымізм гэта не тое, што вызначае яго стыль публічны, гэта заўсёды і ціск, і гэта некі песімізм, пагрозы, якія дазваляюць яму аб'ядноўваць вакруг сябе людзей. Конечно, ён не можа не расказваць пра дасягненні, пра тое, што там працуе эканоміка і так далей. Але ўсё ж такі сапраўды ён гаворыць пра даволі цяжкі год. Я думаю, што ён будзе значна цяжэйшы, чым насамрэч думае Лукашенко нават сёння, калі ён кажа пра падвойную цяжкасць. Ну давайте тады ўжо паступова і ваш прагноз на 25 год. Якія асноўныя выклікі, складанасці, вот што вам бачыцца? Ну, калі казаць пра Беларусь, то бок, канешне, это самае галоўнае, это пагроза незалежнасці Беларусі з боку Расіі, это пагроза ўцягвання ў вайну далейшая, ці, скажем так, нарошчванне гэтага ўдзелу, бо ўдзел заўсёды захоўваўся 22-го года. Гэта немагчымасць таго, што Лукашенко будзе ўдзельнічаць у выбарах, у перамовах, даруйце, па Ўкраіне. Ён паказвае ўсімі сваімі паводзінамі, што ён ці адарваны ад рэальнасці, ці ён спрабуе прадаць сваю рэальнасць іншым. Калі ён кажа пра тое, што з Беларусі не пачыналася ўварванне ва Ўкраіну, то гэта робіць яго апрыорі проста непрыдатным суразмоўцам на такіх мірных перамовах. Гэта тое самае, як пачынаць спрачацца з чалавекам, дзе ўзыходзіць сонца. Яно ўзыходзіць на ўсходзе, ці ўсё ж такі на поўначы, ці на поўдні. Гэта не тая тэма, якую трэба абмяркоўваць за сталом перамоваў. Ёсць базавыя факты, і гэтыя факты трэба прымаць. Ці там хто кіруе сонцам, калі яно праходзіць па небу над зямлёй. Лукашенко гэта, ці это ўсё ж такі космас гэтымі працэсамі кіруе. Таму Лукашенко, я думаю, што ён атрымаў чырвоную картку ад Зеленскага, у тым ліку, у тым інтэрв'ю, якую ён аспрэчвае зараз, што нібыта Лукашенко выбачаўся і што прапаноўваў ударыць па Мозырскаму нафтаперапрацоўчаму камбінату. Я думаю, што украінцы ўжо далі зразумець, што Лукашэнкі там не будзе, таму што ён той чалавек, які саўдзельнічае ў агрэсіі, які падзяляе мэты і задачы Расіі як суагрэсар. То бок ён абсолютна не нейтральны гулец у гэтай сітуацыі. Это тое, што тычыцца знешняй палітыкі і магчымасці ўдзелу ў важных знешнепалітычных працэсах. А Лукашэнка там не будзе. Што тычыцца абароны, то яна па-ранейшаму будзе знаходзіцца пад кантролем Расіі, які будзе працягваць нарастаць. Фактычна ўжо Беларусь стала ваенным пратэктаратам Расіі праз гэтую новую дамову аб гарантыях бяспекі з боку Расіі. Гэта кепская навіна для нас усіх, не толькі для Лукашэнкі. Насамрэч, бо тут Расія будзе рэалізоўваць свае планы. Гэта размяшчэнне ядзернай зброі, арэшніка, калі ён увогуле існуе, там ці будзе распрацаваны, дапрацаваны праз паўгады, каб можна было яго там размяшчаць. А пры гэтым эканоміка будзе заставацца такой самай залежнай ад Расіі, то бок гэта будзе той самы рэжым выжывання. Можна сказаць, гэта, конечно, не будзе квітнеючая беларуская эканоміка, але дастатковая для таго, каб задавальняць нейкія базавыя інтарэсы, патрэбы беларусаў. Але казаць, таксама, калі казаць пра прагнозы, то трэба абавязкова думаць і пра дэмакратычныя сілы Беларусі, якім чынам яны на сённяшні дзень развіваюцца, якія перспектывы
наступны год, асабліва з улікам таго, што праз некалькі тыдняў пройдуць прэзідэнцкія выбары ў Беларусі, нават калі яны без выбары, тым не менш гэта частка палітычнага працэсу ў Беларусі, прапісанага ў Канстытуцыі. І тут нават Лукашенко кіруецца гэтымі працэсамі, што перыядычна трэба праводзіць гэтыя выбары, праводзіць галасаванне, тую палітычную кампанію, якая пацвярджае легітымнасць улады. І так мы разумеем, што легітымнасць Лукашенко не зможа аднавіць на гэтых выбарах, таму што яны проста недэмакратычныя. Але тым не менш гэта яго спроба нейкім чынам перажыць тую сітуацыю 2020 года, нейкая спроба паўплываць на ўнутрыпалітычныя працэсы, а таксама на замежных партнёраў. У гэтым сэнсе таксама год для дэмакратычных сіл у Беларусі будзе і цяжкім, і вельмі цяжкім, бо трэба будзе сутыкнуцца за многімі пытаннямі. Што такое прызнанне міжнароднае. Лукашенко імкнецца атрымаць гэтае прызнанне. І дэмакратычныя сілы на сённяшні дзень дамагаюцца таго, каб адмовіць яму ў гэтым прызнанні, і правільна робяць. Але непрызнанне Лукашэнкі пасля 26 студзеня не азначае тое, што ўсе астатнія вакол яго будуць прызнаны як легітымныя прадстаўнікі беларускага народа. Бо легітымнасць здабываецца на выбарах. Калі не ўдзельнічаць у выбарах, легітымнасць немагчыма, просто так з паветра ўзяць. Это вы зараз такі закід робіце ў бок офіса і Ціханаўскай? Дэмакратычных сіл увогуле, таму што, ведаеце, ёсць Святлана Ціханаўская, ёсць іншыя людзі, якія яе атачаюць і дапамагаюць прымаць рашэнне, але значна больш людзей удзельнічаюць у руху і зрабілі свой унёсак у гэты рух ад 2020 года. Я сярод гэтых людзей, якія і паверылі, і пайшлі за гэтым, і да гэтага часу займаюцца справай. Таму это тое, што тычыцца нас усіх. Это не толькі пытанне Святланы Ціханаўскай, яе статуса. Нам усім трэба будзе разбірацца з тым, як рухацца далей, бо пытанне не толькі ў легітымнасці, пытанне, скажем так, юрыдычнай прававой легітымнасці, пытанне ў тым, наколькі мы на сённяшні дзень адпавядаем тым задачам, якія стаяць перад нашай краінай, перад нашым грамадствам, што мы можам зрабіць для того, каб вырашаць праблемы і рухацца да нашай мэты вызвалення Беларусі ад дыктатуры і аднаўлення дэмакратыі ў нашай краіне. Ці можам мы сёння сказаць, што тыя стратэгіі, якія працуюць на сённяшні дзень, ці та архітэктура дэмакратычнага руху, якую мы бачым, што яна спраўляецца з гэтымі задачамі, што ёсць прагрэс у вырашэнні гэтых праблем. Дарэчы, вот скажите мне, як дыпламат дасведчаны, ўсё ж таки вы ўзгадалі таго, што вот это выбарчы рытуал, што хутчэй за ўсё ён не будзе гэтыя выбары прызнаныя захадам як свабодныя і гэтак далей. Лукашенко таксама не будзе прызнаны легітымным кіраўніком, але ось сёння я ўжо ўзгадываў допіс, які зрабіў Сергей Навумчык, і ён вяртае нас да тых же самых выбораў і першага, і 6-го, і 10-го, і 15-го года, якія таксама не былі прызнаныя, і таксама легітымным не быў прызнаны Лукашенко, але з ім размаўлялі. Да, не было таких рэпрэсій, як у 2020 годзе, да, не было міграцыйнага крызіса, да, не было саўдзелу ў вайне, але час ідзе. І разумеючы, што ўсё ж таки размову трэба весці, як вы думаеце, ці не будзе ўсё ж таки вяртанне, можа не ў такім шырокім спектры, як раней, але ўсё адно да размоваў з Лукашэнкам пасля 26 студзеня. Да, я чытаў гэты допіс пана Навумчыка, я з ім пагаджуся. У гэтым сэнсе мы ўсе бачым факты, яны перад намі. Храналогія падзеі у палітычнай гісторыі Беларусі яна навідавоку. Тыя людзі, якія адсочвалі гэтыя падзеі ад 94 года ці раней яшчэ да першых выбараў, бачаць, як працуе гэты алгарытм узаемадзеяння паміж дыктатарскімі рэжымамі увогуле і краінамі захада, і ў прыватнасці тое, як Лукашенко выбудоўваў гэтыя адносіны, і што сапраўды атрымлівалася разлічваць на тое, што мяняецца пакаленне, прыходзяць новыя палітыкі, новыя мётлы, якія прыходзяць і гавораць, мы можам зрабіць па-новаму. Што ёсць нацыянальныя інтарэсы, якія вымагаюць ўсё ж такі больш такого практычнага ўзаемадзеяння з рэжымам Лукашэнкі. І гэта таксама быў адным з тых разлікаў, якім кіраваўся Лукашенко пасля 2020 года.
што час на яго баку, што так ці інакш, калі дэмакратычны рух не зможа яго адсунуць ад улады і там дамагчыся таго, каб у Беларусі прайшлі новыя выбары датэрмінова, то рана ці позна заходнія краіны прыйдуць да такого разумення, што гэта даннасць, гэта рэаліі, нам трэба з гэтымі рэаліямі штосьці рабіць. Мы яго не любім, мы яго не прызнаем, але ён рэальна мае ўладу на гэтай тэрыторыі, і што рабіць? Да, і тут я скажу таксама сваё назіранне такое апошняе часу, што да, прызнання няма у Лукашэнкі, яго як легітымнага лідара. Але тым не менш няма і аспрэчвання тых рашэнняў, якія ён прымае. Падпісання такіх дамоў, кепскіх дамоў з Расіяй, напрыклад, там аб гарантах бяспекі ці інтэграцыйныя пакеты, якія падпісваюцца, якія фактычна заганяюць Беларусь пад кантроль Расіі. Ён это падпісвае разам з Пуцінам, якого таксама ніхто не любіць, але тым не менш мы не чуем галасоў захаду, якія кажуць: гэта не законныя дакументы, гэта не легітымна, гэта робіць Беларусь залежнай ад Расіі краіны. І вось гэта то іншы бок непрызнання Лукашэнкі. Окей, мы цябе не прызнаем, але тым не менш ніхто не аспрэчвае таго, што гэтыя дакументы яны на сённяшні дзень існуюць, і яны рухаюць Беларусь у бок страты суверэнітэта і незалежнасці. І ў гэтым сэнсе таксама, калі думаеш, калі вы такім чынам не аспрэчваеце такія важныя сур'ёзныя рашэнні, то якім чынам, напрыклад, накіраванне амбасадара ў Беларусь можа штосьці памяняць? Ці яно насамрэч, это касметычнае фактычна на сённяшні дзень з пункту гледжання прызнання, непрызнання Лукашэнкі. Это не мае значэння. Тое, што вы не накіроўваеце амбасадараў, гэта ніяк яму не перашкаджае падпісваць дакументы, якія заганяюць нашу краіну яшчэ глыбей пад кантроль Расіі. Вот Гэри Дэвідсон піша: я думаю, цэнтральным пытаннем для яго будзе легітымацыя. А можа быць, ён уже прывыкшы да жыцця без гэтай легітымацыі, легітымнасці, але галоўнае, каб з ім гаварылі. Ён не быў легітымны, але мінскія перамовы і тая ж самая Меркель і ўсе астатнія прыляцелі ў Мінск. Так, абсолютно. І трэба сказаць, што 96-го года Лукашенко фактычна жыве ва ўмовах абмежаванай ці адсутнай легітымнасці, ці такое прызнання. Прынамсі, і легітымнасць яго заўсёды была такая умоўная пасля 99-го года, калі скончыўся умоўны першы тэрмін яго прэзідэнцтва. Але калі казаць пра міжнароднае прызнанне, то вельмі хутка заходнія партнёры прыйшлі да усведамлення таго, з кім яны маюць справу, і гэтае прызнанне, яно заўсёды было такім вельмі абмежаваным. Штосьці наш глядач пад нікам агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва сёння прагульвае эфір. Не ведаю, што з ім там здарылася. Глядзіце, пракантралюем, чым вы там займаліся. Але вы сказалі пра тое, што, вяртаючыся да вось это інтэрв'ю Лексу Фрыдману, якое даў Зеленскі, што Зеленскі фактычна паказаў чырвоную картку Лукашэнку наконт яго спадзяванняў сесці за стол перамоваў наконт дасягнення міра ва ўкраіне. Менавіта з-за гэтага такая шалёная рэакцыя у Мінску, у прапаганды, у самого Лукашэнкі на вось гэта інтэрв'ю. Я думаю, што менавіта разуменне таго, што гэта перакрывае дарогу да стала перамоваў, яно і вызначае вось гэтую такую вострую рэакцыю. Гэта таксама і праводзіць пэўныя рысы паміж Лукашэнкам і Пуцінам. Конечно, это таксама можа быць прадметам для перамоў, хаця я думаю, што расіяне, калі сапраўды такая размова была, то яны ведаюць пра змест гэтай размовы ўжо вельмі даўно. Іншая справа, што гэта з'явілася ў пабліку, што цяпер гэта паказвае, выстаўляе адзінага саюзніка такога блізкага для Пуціна як насамрэч ненадзейную фігуру, а Пуціна робіць такім трошки наіўным, што паглядзі, з кім ты маеш справу, ці ты не ведаеш, што гэты чалавек насамрэч табе не такі ўжо і сябра. І тут пытанне зноў, якое да мяне прыходзіць. Калі Лукашенко так хоча апынуцца за гэтым сталом перамоваў, то чаму яму не прыйсці да Пуціна і не публічна абмеркаваць гэтае пытанне, не сказаць: я там павінен быць, падтрымай мяне, таму што мы з табой саюзнікі, я цябе падтрымліваю ад першага дня вайны, яшчэ да таго, ты просто павінен зрабіць гэта дзеля мяне, дзеля нашага сяброўства і нашых саюзніцкіх адносінаў.
Чаму гэта не адбылося? Чаму Лукашенко ці Амбразевіч там ці іншыя нейкія фігуры заяўляюць пра гэта ў пабліку, просяць каго вы просіце? Так Путін жа ж ёсць. Путін абавязкова будзе за сталом перамоваў, і Путін можа вырашаць і можа ўплываць на тое, хто будзе за гэтым сталом. І тым не менш гэтае пытанне чамусьці адрасуецца міжнароднай супольнасці, з якімі ніякіх адносін на сённяшні дзень нармальных у Лукашэнкі няма. Ну калі заходняя супольнасць пагодзіцца і скажа ну ладно там давай ты будешь там на прыстаўным стульчыку сядзець за гэтым столом, то гэта фактычна адрывае яго ад Пуціна разам з Пуціным. Калі Пуцін яго прывядзе, як там Шрайбман сказаў, прынясе ў трэцім чамаданчыку, то гэта ну вот два суагрэсара прыйшлі, а тут нібыта вот ён как бы збоку. Он уже как бы, ну да, ну это ж Путин, я его просил, а он меня не послухал, а вот тому как бы, ну вот субъектность адносна прынамсі вось гэтага абвінавачвання саўдзелу. Я пагаджуся, што прысутнасць Беларусі павінна быць, але гэта не можа быць Лукашенко, таму што ён спрычыніўся да пачатку гэтай вайны, ён зрабіў яе магчыма, і зрабіў яе магчыма не таму, што гэта было яго суверэннае рашэнне, а таму, што яго выкарысталі, таму што ім скарысталіся як інструментам і праз яго скарысталіся ўсёй нашай краінай і паставілі нашу краіну ў такое становішча. Хто можа гарантаваць, хто можа быць упэўнены ў тым, што Лукашенко, калі ён прыйдзе на гэтыя перамовы, ён будзе кіравацца інтарэсамі дзяржаўнасці, суверэнітэта, незалежнасці нашай краіны. Ці ён ўсё ж такі будзе думаць пра тое, якім чынам захаваць зноў яшчэ ўладу і працягваць той самы шлях, дзякуючы якому мы прыйшлі вось у гэты пункт, калі ён сам асабіста публічна заяўляе пра тое, што нашая дзяржаўнасць пад пагрозай. Ну а хто на ваш погляд павінен там быць? Ну апроч Валерыя Кавалеўскага, конечно. Я пра сябе тут не кажу. Я думаю, што тут ёсць сапраўдныя эксперты, якія могуць разабрацца ў тым, якія нацыянальныя інтарэсы трэба прасоўваць на такіх перамовах. Ёсць але што яны могуць прадставіць у якасці гарантый выканання гэтых падпісаных умоваў? То есть там Лукашенко ўсё ж таки, да, вот мы уже вяртаемся до тэмы, нелегітымны, але кіруе сітуацыяй. А тут, ну, умоўна, там, будь-то там Тихановская, будь-то Пазняк, будь-то яшчэ хто, ну што, яны будуць адстойваць інтарэсы, але як іх імплементаваць потым у Беларусі ў самой? Я не думаю, што это будет Тихановская ці Пазняк, палітыкі менавіта, што яны павінны там быць. Таму што ў іх палітычная павестка, якая менавіта палітызаванасць. А хто? І гэта павінны быць эксперты, якія не будуць працаваць менавіта на палітычным узроўні, дзе працуюць дзяржавы. Я кажу менавіта пра той стол, за якім сядзяць прадстаўнікаў дзяржавы. Туды не пусцяць дэмакратычныя сілы. На гэта просто нельга разлічваць. Гэта наіўна, абсалютна наіўна думаць, што туды пусцяць Тихановскую ці Пазняка. Але можа быць экспертны фармат, дзе абмяркоўваюцца, кансультуюцца. Чакайце, спадар Валер, вы кажаце пра тое, што Беларусь на гэтых перамовах павінна быць прадстаўлена, але прадстаўлена не за сталом перамоваў, а на экспертным узроўні. Ну гэта не тое, што трэба Беларусі. Рэалістычна. Я не кажу пра тое, што мы хочам. Як бы мы хацелі гэта бачыць, каб была прыгожая карцінка там і што хтосьці з беларусаў, з беларускіх дэмакратычных палітыкаў прыходзіць за гэты стол. Там не будзе месца, там будуць сядзець прадстаўнікі дзяржаў. Не так проста нават патрапіць на саміты ўсходняга партнёрства, якое нічога не вырашае. Фактычна гэта проста зборка людзей, якія там абменьваюцца нейкімі заявамі, дэкларацыямі і разыходзяцца. Там праз 2 гадзіны саміт скончаны. І нават туды не атрымалася патрапіць Святлане Тихановскай. Замест гэта заўсёды аддавалася перавага таму, каб стаяў пустое крэсла, якое як бы і сімвалізавала Беларусь. Калі ўжо казаць пра перамовы аб міры і вайне, то тым больш. Гэтыя стаўкі будуць значна вышэйшыя. Не таму, што там хтосьці там Пазняк ці Тихановская, яны не вартыя гэта, а таму што любая краіна можа сказаць, мы з гэтым не пагаджаемся, іх там не будзе. Мы за гэты стол не сядзем разам з гэтымі людзьмі. Кропка. Калі вы хочаце, каб мы размаўлялі на тэмы вайны і міру, давайте мы дамовімся, што тут будуць сидзець только вось гэтыя людзі. Я кажу пра тыя фарматы удзелу, якія рэалістычны, пра якія можна казаць. І то. Але што яно дае удзел на экспертным узроўні? Па-першае, это дае тое, што Беларусь будзе гучаць, што яна будзе ў дакументах, што будуць разглядзець. Ну, Беларусь гучыць і зараз, умоўна кажучы, падчас дзякуючы там сустрэчам і вашых, і Тихановскай, там і іншых, гучыць. Але потым краіны, якія прымаюць вас,
прадстаўнікоў дэмсупольнасці дзейнічаюць усё адно сыходзячы са сваіх нацыянальных інтарэсаў. Абсолютно верно, так і ёсць. Дакументы, якія мы бачым, рэзалюцыі, дэкларацыі, камюніке, гэта ўсё ж таки дэкларатыўныя дакументы, якія не з'яўляюцца абавязковымі для выканання. Але тым не менш, калі мы кажам ужо пра мірныя перамовы, то удзел, прысутнасць і беларускі погляд на сітуацыю абсалютна неабходны. Нам трэба гэта дамагацца як толькі можна, дзеля таго, каб пра нас не забыліся, пра наш інтэрнэт, пра наш погляд на падзеі, пра то, як мы бачым будучую архітэктуру бяспекі ў рэгіёне. Абавязкова трэба там прысутнічаць, зноў ж, але трэба быць рэалістамі. Лукашэнку туды не пусцяць, Пазняка, Ціхановскую не пусцяць, то дзе павінна быць гэтая праца? Давайте знойдзем тое месца, дзе мы зможам у гэтым паўдзельнічаць і зрабіць гэты ўнёсак. Я яшчэ раз да вашага досведу дыпламата звярнуся, скажу, перакладзіце мне з дыпламатычнай мовы на звычайную, ўсё ж таки, што азначае вось гэтая как бы выказывание и Зеленского, и Зеленского найперш, что Лукашенко ему сказал, что я вот не смог ніяким чином стрымаць Путина от агрессии. То есть, как бы с одного боку, простые люди, может, сказали, прочитали гэта так. Он сказал, гэта не я, гэта Путин, я не виноваты. Там іншие там сказали, ну вот, он там ничего не контролюе. А вот дипломаты, як прочитали вот гэта все? За тое, что Лукашенко не контролюе тэрыторыю. Тое, что рашэнні, якія ён прымае, яны, нічого не вартыя. Калі Путин фактычна знешняя сіла прыходзіць на тэрыторыю Беларусі і гавораць, мы зараз выкарыстаем вашу інфраструктуру, паветраную прастору, зямлю для таго, каб напасці на вашага суседа. І Лукашенко кажа, я нічого не могу з ім зрабіць, рабіце што хочаце. Фактычна. Да, мне гэта не хацелася б, але тым не менш я нічого з гэтым не магу зрабіць. А улада — это адно з вызначэнняў суверэннай улады, якая кантралюе, якая прэтэндуе на тое, што яна улада, это тое, што мы кантралюем нашу тэрыторыю, нашу паветраную прастору, нашу інфраструктуру. Мы прымаем рашэнне на нашай тэрыторыі. Чаго б яны не тычыліся? Ад сацыяльнай сферы да пытанняў бяспекі. Вы верыце у тое, што Лукашенко прапанаваў Зеленскаму каб неяк боль суцішыць ад таго, што вот беларусы Лукашенко сталі суагрэсарамі, стукнуць па НПЗ? Ведаючы Лукашенку ўжо 30 плюс гадоў, усе мы ведаем яго стыль, то, як ён размаўляе, як ён часам лісліва падыходзіць да сваіх суразмоўцаў, там, ці В'етнам, ці Аман, ці Зімбабве, ён можа сказаць, мы браты, там, і ўсё астатняе, і можа нават кінуць нейкі кавалак там для таго, каб задаволіць іх нейкія амбіцыі для развіцця гэтых самых адносінаў. Я абсолютно не выключаю таго, што Лукашенко мог і такое сказаць. І гэта ў пэўным сэнсе выраўняла б яго віну перад украінцамі. Там, я перад вами вінаваты, але калі вы ударыце па нас, то гэтая віна, па-перша, будзе выраўненая, а па-другое, я магу атрымаць нейкі фармальны повод для таго, каб распачаць ужо свае ўласныя баявыя дзеянні супраць Украіны. Як вы ўспрымаеце такі аргумент, не аргумент, а меркаванне, што вось гэтыя словы Зеленска, гэта такі, умоўна кажучы, пас ці там как бы падказка Лукашэнкі, ці магчымасць вот Лукашэнкі вот стаць на гэтую пазіцыю, і умоўна кажучы сказаць, так я не суагрэсар, мы тут самі пад акупацыяй, яны прыйшлі, там колькі там 30-50 тысяч этих расіян, што мы маглі зрабіць нашим беларускім войскам? Мы пад акупацыяй, мы нічога не маглі, нам тут самім дапамога трэба. Зноў жа, я паўтаруся тут, але гэта выглядае як спроба Зеленскага сказаць, Лукашенко, ты не кантралюеш сітуацыю ў ўласнай краіне, чаму ты павінен быць на перамовах? Як ты можаш гарантаваць выкананне тых ці іншых дамоўленасцяў, якія будуць там дасягнутыя? Якую ролю ты там зможаш адыграць, у якасці каго? Калі незалежна ад таго, як ты ставішся да Украіны, тым не менш ты дазваляеш расіянам прыйсці і атакаваць нас. Таму я разглядаю гэта зноў жа пад такім самым вуглом. Незалежна ад таго, як ты ставішся да Украіны, гучыць даволі так цынічна, ведаючы, што людзей за падтрымку, там, скажем, супраціў па вайне, словы там супраць вайны, там, скажем,
Господи, за выкананне песні на украінскай мове ці украінскую сімволіку на дзяржаўны сцяг Украіны, калі вот убачыць, ты рызыкуеш потрапіць у лукашэнкаўскую турму. Але давайте не будем забывацца, што ён заўсёды зычыць мірнага неба Украіне, а гэта такі важны рытуальны аргумент. Ну да, аргумента рытуальны. Ладно, давайте да іншых тэмаў. Таксама ваш досвед дыпламата мне тут спатрэбіцца. Арменія. І вось гэта іх заява пра тое, што разгледзець магчымасць ухвалення дакументаў аб далучэнні да Еўрасаюза. Я разумею, што пакуль што гэта там просто быў збор подпісаў, умоўна кажучы, петыцыя, якая скіраваная, сабрала 50 000 подпісаў, пайшла ў парламент, але гэта можна лічыць як працэс запушчаны, ці не? Вот ці магчыма ўвогуле гэтая сітуацыя, як яна вами ўспрымаецца? Не, такія працэсы яны найперш патрабуюць ухвалення еўрапейскай рады. Менавіта ў гэтым пытанні галоўны палітычны орган Еўразвяза, дзе збіраюцца кіраўнікі дзяржаў, дзе яны прымаюць такія палітычныя стратэгічныя рашэнні. Таму гэта важны палітычны сігнал з боку Еревана. Але дзеля того, каб это стало працэсам ужо, то трэба ўсё ж такі, каб еўрапейскі звяз на гэта пагадзіўся і былі прыняты адпаведныя дакументы. Ну, але тым не менш мы разумеем, што Арменія апынулася, ці яны уцямілі, што яны знаходзяцца ў вельмі складанай сітуацыі экзістэнцыяльнай, калі ім пагражае, фактычна іх існаванню пагражае на сённяшні дзень і эканоміцы. Ёсць вельмі сур'ёзныя пагрозы, з якімі трэба штосьці рабіць, і менавіта далучэнне да еўрапейскага звязу можа стаць тым шляхам, які дапаможа ім вырашыць усе гэтыя праблемы менавіта такім пакетным шляхам. Але вам не падаецца, што гэта такі прынамсі сігнал Маскве, Пуціну, Расіі, што настроі у нас ужо не такія? Да, безумоўна. Я думаю, што гэтыя сігналы чытаюць ужо добры год. Там у Крамлі і ў Мінску таксама. Мы бачылі недавно абмен такімі колкасцямі паміж Лукашэнкам і Пашынянам. Паказвае, што Пашынян выбраў сабе шлях для Арменіі і што яны будуць ісці не ў бок Расіі, яны будуць ісці ў бок Европы. Ну так, дарэчы, калі яны там вам няма чым даляцець, мы самалёт да шлема, там могуць, там скажем, тэлевізары там скончыцца ці яшчэ што-небудзь, што мы тут вас не пабачым, бо у нас тут тэлевізараў не будзе. Дарэчы, в Арменіі выпускаюць свае тэлевізары. Пашыняну надо было у якасці такого тролінга працягу даслаць Лукашэнку армянскі тэлевізар, каб быў на сувязі заўсёды. У працяг вось змяніліся настроі, змяніліся, так умоўна кажучы, кірункі ў Арменіі. Азербайджан, ён безумоўна пра Еўрасаюз не гаворыць, але вось гэтыя поза, у якую становіцца Аліеў у дачыненні да сітуацыі са збітым самалётам, пра што яны сведчаць? Сапраўды вельмі цікавая сітуацыя, вельмі незвычайная рыторыка на адрас Пуціна і Расіі з боку, умоўна кажучы, сатэлітаў там ці краін было Савецкага Саюза. Думаю, па-першае, гэта такі вельмі кепскі прыклад таго, як Расія ставіцца да людзей, да як яна ставіцца да бяспекі, што для іх вартасць чалавечага жыцця нічога не мае ніякае значэння. Але кантэкстам да гэта выступае развіццё падзей у Сірыі, што там фактычна ўсе называюць пераможцам Турцыю. А Турцыя найважнейшы партнёр для Азербайджана. І ў гэтым сэнсе тут адчуваецца новы ўзровень упэўненасці і Турцыі, і Азербайджана ў размове з Расіяй. То бок сёння не толькі Турцыя можа так размаўляць з Расіяй, а можа так дазволіць сабе размаўляць і Аліевым, як прадстаўнік Азербайджана. Я тут разглядаю вось гэтую змену рыторыкі і тона ў размовах менавіта ў кантэксце таго, што адбылося ў Сірыі і перамогу Турцыі ў гэтым сэнсе. Так, з'явілася ў чаце агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, што не можа не радаваць. Пішыце свае каментары, задавайце свае пытанні. Давайте мы звернемся, так, с Аліевым разабраліся, з Пуціным. Давайте ізноўку звернемся да беларускіх нашых пытанняў. Вы ўсё ж таки апошнім часам вялікую увагу надаеце пытанню вызвалення палітвязняў. У кампаніі са сваімі аднадумкамі
правильно так сказать, да, Хоміч і Гарбуновай наведалі шмат краінаў, шмат канферэнцый, сустрэчаў з палітыкамі і гэтак далей. І вот на фоне нават не апошняе вызвалення групы палітвязняў, а вось гэта фото Бабарыкі. Вот як вам падаецца, гэта у тым ліку і ваша дзейнасць працавала, ці што гэта? Я думаю, что трэба вельмі асцярожна любой палітычнай сіле на сённяшні момант ці актывістам спрабаваць тлумачыць, што адбылася, чые намаганні тут спрацавалі, ці гэта ціск, ці гэта там нейкі пазітыўны жэст, некая камунікацыя. Думаю, что гэта тая самая сітуацыя, калі мы адзначаем факт, даем ацэнку этому факту, что гэта добрая падзея. Все ж таки, я думаю, что большасць пагодзіцца з тым, что это добра, что мы побачылі Віктара Бабарыку жывым і у адносна добрай форме. І ўсё. І мы выказваем спадзяванне на тое, што гэты працэс працягнецца, бо застаюцца іншыя людзі, якія жывуць вось так без сувязі са знешнім светам. Той самы Сергей Ціхановскі ці Мікалай Статкевіч. Трэба паказаць іх людзям, што яны жывыя, што з імі ўсё ў парадку, настолькі, наколькі это магчыма ў турме. Гэты працэс павінен працягнуцца. Трэба выказваць на гэта спадзяванне. Спробы тлумачыць гэта ціскам ці позвамі ў Гаагу ці яшчэ нейкімі падзеямі. Я думаю, што гэта нічого не несе, таму што мы насамрэч мы не можам патлумачыць гэтыя працэсы, гэтыя матывы з абсалютнай дакладнасцю. Таму лепш устрымацца ад спекуляцый і даць магчымасць гэтаму працэсу развівацца далей. Вось было пытанне, але вельмі шмат каментароў, пытанняў у нас тут ужо ў каментатарскай, як это звычайна людзі пачынаюць уже паміж сабой спрачацца больш, чым сачыць за нашай размовай. Тым не менш, там на самом пачатку была размова падчас сваіх выступаў і прамоваў наконт вызвалення палітвязняў. Кавалеўскі, маўляў, вельмі часта ўзгадвае прозвішчы і Марыі Калеснікавай, і Бабарыкі, і вось шэрагу іншых, але пісаў там наш глядач, нешта, кажа, я ніколі не чуў, каб ён узгадваў, да прыкладу, Беляцкага. Ці сапраўды гэта так? І от як вы карацей кажучы, як вы абіраеце, на ком акцэнтаваць увагу падчас сустрэчаў? Насамрэч, такога акцэнта выразна не існуе. То бок ёсць, конечно, фігуры публічныя, якія добра вядомыя міжнароднай супольнасці, і сапраўды іх узгадваем, калі мы гаворым пра ў цэлым сітуацыю. І Алесь Беляцкі ў гэтым сэнсе, чалавек, у які вядомы па ўсім свеце. Гэта нобелеўскі лаўрэат, гэта праваабаронца, это чалавек, які не палітык і палітычнай дзейнасцю не займаўся. І ў гэтым сэнсе, калі мы ставім пытанне пра тое, што адбываецца ў беларускіх турмах, чаму людзі знаходзяцца там, то Алесь Беляцкі это фактычна такі, найбольш выразны прыклад таго, што адбываецца недапушчальныя рэчы, калі нават нобелеўскі лаўрэат знаходіцца ў турме. Таму Алесь Беляцкі абавязкова знаходіцца на павестцы, але у нашай дзейнасці, калі мы кажам пра вызваленне палітычных зняволеных, все ж таки мы гаворым пра вызваленне ўсіх палітычных зняволеных. Пра наступным крокам ці паралельным крокам павінна быць таксама спыненне рэпрэсій ці запавольванне гэтых рэпрэсій, каб яны все ж таки быў нейкі тренд на тое, каб гэта з'ява была выключаная з нашага жыцця. Але у нас сярод палітычных зняволеных на сённяшні дзень у Беларусі вельмі шмат яркіх імёнаў. І ўсіх не ўзгадаць на гэтых сустрэчах. У гэтым сэнсе, канешне, прыходзіцца выкарыстоўваць менавіта такія імёны, якія найбольш вядомыя, з'яўляюцца такімі сімваламі таго, што адбываецца ў Беларусі сёння. Як толькі з'явілася фота зараз вось Бабарыкі, я такія бачыў каментары ў тым сэнсе, што вось рэжым КДБ дае сігнал, у нас ёсць тавар, давай вось захад прыходзь, будзем гандлявацца, будзем пра нешта размаўляць. Але я з гэтай нагоды прыгадаў, і калі з'явілася фота і відэо Марыі Калеснікавай, таксама такія словы гучалі, што вось гэта, маўляў, можа быць таксама намёк на гандаль, хаця там троху іншая была сітуацыя. Журналіст BBC задаў пытанне Лукашэнку пра Калеснікаву, і гэта быў нібыта адказ. Але ў той жа час гучала
зразумелае такое, што вот магчымы варыянт гандлю, але прайшоў час, ніякіх варыянтаў, прапановаў, размоваў на гэтую тэму больш у публічнай сферы не ўзнікала. Ці адрозніваецца сітуацыя, ці можна казаць, што там-то не, а вот тут ёсць как бы прапанова для гандлю, а можа і там ёсць, а мы просто не чулі. Не, я думаю, что гэта нерелевантны каментар і ну зноў жа это спекуляцыя такая, якая спрабуе тлумачыць матывы таго, што робіцца ў галавах у людзей у асяроддзі Лукашэнкі. Самае галоўнае тое, што мы ведаем, што Лукашенко в прынцыпе гатовы да гэтага, не толькі таму, што 20-й год, не толькі таму, што гэтая новая сітуацыя, а таму, што гэта адбывалася і раней. Былі раней палітычныя зняволены, былі раней рэпрэсіі, не такія масавыя, але тым не менш яны былі. Былі раней санкцыі і былі раней здзелкі, калі здымаліся санкцыі ў абмен на тое, каб людзей вызвалялі. Лукашенко ведае пра гэта, ёсць досвед, ён набітая рука у гэтых пытаннях. Ён, канешне, ўжо досыць даўно пасылае такія выразныя сігналы пра тое, што ён гатовы да такой размовы, пра тое, каб людзей вызвалялі у абмен на зняцце санкцый, ці там на іх змягчэнне гэтых санкцый. Таму мне здаецца, што на сённяшні дзень менавіта інтэрпрэтаваць такім чынам з'яўленне фатаграфій з Віктарам Бабарыка, мне здаецца, што ну, гэта нейкая спроба прадаваць гэта по другому трэцяму разу. Мы ўжо і так ведаем, што Лукашенко гатовы да гэтага гандлю. Выдатна тое, што Віктар Бабарыка жывы. Это факт. Так, мы уже тут не один раз узгадывали агентство еўроатлантычнага супрацоўніцтва, нават што яно у нас у чаце ёсць там і каментары піша не так шмат, як мы хотелось бы, але тым не менш. Але ни разу не сказали, что подписывайтесь на социальные сетки агентства. Так что, калі ласка, подписывайтесь, каб сачыць за тым, что робіць і агентство увогуле, і кіраўнік гэтага агентства Валерый Ковалевскі на гэтай сваёй новой посаде, не посаде, своей роли. О, молодец. Ну и не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши регулярные сустрэчы раз на 2 тыдні со спадаром Валерыем. Спадар Валер, ну и яшчэ раз звярнуся до вашего досведу дипломата. Вот зараз мы калі узгадывали Віктора Бабарыку, там потым раніцай сёння Рома Протасевич выклаў такой допіс, дзе расказаў, што яны там абмяркоўвалі, пра што гаварылі са спадаром Віктарам. У тым ліку яны абмяркоўвалі Трампа, оказывается. Ну вот няма нічога больш важнейшага, як вот про Трампа пагаварыць. Тым не менш, Трамп сапраўды цікавы і ну как бы там нават не ведаю, як тут слово такое ужыць, каб нікога не пакрыўдзіць. Ну как бы шок-контент дае для наших медыа і не толькі для наших. Але пачнем, ведаеце што, з памочніка Трампа, ці паплечніка Трампа, Маска, які ўжо, як там напісаў Александр Фридман у сябе ў тэлеграм-канале, яшчэ месяц-два і Маск перасварыцца з лідарамі ўсіх краінаў свету. Як вы як дыпламат успрымаеце гэтую сітуацыю? Что не так с Маском? Ці там што не так з лідарамі краінаў, што там ці там вот як это выглядае? Ну мне гэта нагадвае паводзіны звычайнага алігарха, чалавека, у якога вельмі глыбокія кішэні, які можа спансировать нават таких палітыкаў як Трамп. Нагадаем, что амаль 250 мільёнаў даляраў Маск аддаў Трампу на тое, каб правесці кампанію, і яго называюць адным з таких рэальных практычных чыннікаў перамогі Трампа на выбарах. Чалавек, які сапраўды вельмі таленавіты як вынаходца, як менеджер, выдатнейшы менеджер просто. Ён бачыць магчымасці там, дзе іх ніхто не бачыць, і дасягае гэта выніку. То бок сітуацыя вельмі непростая і такая неаднамерная. Маск вельмі складаная фігура, які рухае чалавецтва наперад, але разам з тым у яго ўжо адпускае недзе тармазы, і ён лічыць, што ён можа кіраваць і куды больш складанымі і небяспечнымі працэсамі. То бок яго спробы ўмяшальніцтва ва ўнутраныя справы Германіі напярэдадні выбараў ці ў Великабрытаніі, гэта найважнейшы партнёр Злучаных Штатаў. З усіх шматлікіх саюзнікаў Злучаных Штатаў Великабрытанія займае самае асаблівае месца. І то бок нават туды Маск вырашыў нейкім чынам як бы ўмяшацца ў гэтую сітуацыю і стварыць напружанне там, дзе яно і так ужо як бы
пэўным сэнсе існуе, але зрабіць яго такім таксічным, я думаю, што это кепская практыка, рана ці позна гэты маятнік ён будзе вяртацца назад. Маску ўсё ж таки дадуць па руках. Хто? Трамп ці яго там пашле умоўны, там я не ведаю хто там, Макрон ці яшчэ хто, ці там кіраўнік Великабрытаніі? Наперш гэта залежыць ад эліт, палітычных эліт тых краін, дзе ён спрабуе ўмешвацца. Калі яны будуць яму падыгрываць, то гэта будзе складанне зрабіць. Калі ўсё ж такі яны будуць захоўваць кансалідаваную пазіцыю, што наш палітычны нацыянальны працэс гэта нашая справа, і мы тут не чакаем ніякіх іншадумцаў з замежнымі пашпартамі, то я думаю, гэта будзе значна прасцей зрабіць. Калі казаць пра Трампа, то таксама ёсць сведчанні пра тое, што нават сам Трамп раздражнёны ў пэўным сэнсе тым, якія паводзіны дэманструе Элон Маск. Тут вельмі цікавая з'ява, што некалькі тыдняў таму перад кангрэсам стаяла задача прыняцця бюджэта, і гэтае прыняцце было сарванае ў апошні момант менавіта твітамі самого Элона Маска. І гэта была такая фрустрацыя для вельмі многіх палітыкаў і рэспубліканцаў і дэмакратаў. І што зрабілі дэмакраты, яны пачалі зваць Элона Маска прэзідэнтам. І што можа быць больш раздражняючым для Трампа, каб хтосьці называў з яго паплечнікаў прэзідэнтам, то бок роўным яму самому. І гэта як бы жарт, але ўсё ж такі это спроба таксама залезці Трампу пад скуру там, дзе яно сапраўды для Трампа вельмі шмат што значыць, таму што ён нумар адзін заўсёды. Ніхто не можа быць параўнальны з ім. Так што я думаю, гэтая траекторыя яна рана ці позна прывядзе да нармалізацыі Элона Маска, яго паводзінаў, нейкім чынам яго паспрабуюць ўсё ж такі стрымаць. Ну да, я уже таксама чуў, что такое выказванне, что сапраўдны прэзідэнт Маска, а вот Трамп это вот як там цацка такая на руку одевается. Вы так не згодны? Не, я думаю, што ёсць прыкметы таго, што Элон Маск сабе дазваляе вельмі шмат і ў яго атрымліваецца. То бок это не пытанне таго, што ён хацеў бы, яго атрымліваецца гэта рабіць, і Трамп гэта заўважае. Што калі не толькі дэмакраты, але таксама і людзі з рэспубліканскага атачэння звяртаюць на гэту увагу, хто прэзідэнт, Трамп ці Маск. Ну, але да Трампа, ну, уже как-то забыліся ўсе про тое, что там за 2-3 дні ён там мир ва Ўкраіне навядзе, і ён уже асабліва да гэтай тэматыкі не звяртаецца, зато у яго там іншыя там грандыёзныя планы. Ён уже там і панамскі канал вярнуць Амерыцы, і мексіканскі заліў перайменаваць. Вот нема ў Амерыцы больш праблемаў, як мексіканскі заліў перайменоўваць. Там ужо і Канаду новым штатам зрабіць, а чаму не 50 штатамі да Канады с аднаго боку, а чаму не Мексіку далучыць, а вот Канаду ему падавай, тут і Грэнландыю купіць яны сабраліся і гэтак далей. Што это, наколькі ввогуле, як вам падаецца, магчыма рэалізаваць яму гэтыя планы свае? Я думаю, что это будзе вельмі складана зрабіць рэалізацыя тых планаў. Ўсё ж таки нагадае, што Трамп яшчэ не з'яўляецца прэзідэнтам Злучаных Штатаў, што ён толькі абраны прэзідэнт. То есть пакуль можна гаварыць, што хочаш, а пасля інаўгурацыі ўжо... Да, я думаю, што трэба ўсё ж таки гэтыя высновы прытрымаць да таго моманту, калі не стане прэзідэнтам. Думаю, яго інаўгурацыйны выступ, ён будзе вельмі яркім, як і папярэдні, хоць і вельмі цёмным у сэнсе настрою і перспектыў, але ў сваім выступе, калі ён ужо будзе рэальным прэзідэнтам, тады ён ці пацвердзіць гэтыя пасылы, ці ўсё ж такі адмовіцца ад іх. Тут мне тое, што не падабаюць такія трохі другасныя прыкметы, але некаторыя сенатары, некаторыя палітыкі і эксперты ў рэспубліканскай частцы істэблішмента амерыканскага, яны пачынаюць падыгрываць яму. То, што тычыцца Канады, то, што тычыцца Грэнландыі. Ну, то бок яны спяваюць тую самую песню, і гэта ўжо можа выклікаць пэўную трывогу. Што адметна, да, вот вы задалі пытанне, чаму не Мексіка? А таму, што Канада – гэта семёрка, гэта НАТО. Данія таксама, гэта НАТО, гэта адзін з тых краін, якія пачалі Паўночна-Атлантычны альянс. То бок это найбліжэйшыя саюзнікі, это вельмі блізкія саюзнікі. Тое самае можна сказаць пра Германію, тое ж самае можна сказаць пра Великабрытанію. І так это робіцца не рукамі Трампа, а рукамі Маска, але тым не менш такое адчуванне, што робіцца штучная канфронтацыя там, дзе яна абсолютна не патрэбна. Яна ну, проста не
ненатуральна, неарганічная, там дзе заўсёды пытанні вырашаліся іншым чынам, іншым тонам, а тут нібыта спроба некая ўнесці раскол туды, дзе это раскола не павінна быць апрыорі по дэфолту. Мне здаецца, важныя былі заявы учора, напрыклад, ад французскага міністра замежных спраў, якія сказалі, што мы будзем абараняць Данію. Данія — гэта чалец еўрапейскага звязу, і весь еўрапейскі звяз будзе абараняць Данію ад знешніх пагрозаў. Гэта вельмі цікавая сітуацыя. Гэта тое, чаго яшчэ ніколі раней не адбывалася. Это такія новая тэрыторыя, дзе правілы будуць пісацца вось кожны дзень. Мы будзем за гэтым назіраць, у нас ёсць магчымасць бачыць, як будуць стварацца новыя прэцэдэнты у міжнародных адносінах, і я думаю, што вось галоўныя палітыкі еўрапейскія, яны зараз будуць пасылаць сігналы. Я яшчэ нічого не чуў ад Польшы, хоць Польшча зараз старшыню ў еўрапейскім звязе, але іх пазіцыя таксама будзе важна, і я думаю, што ім зараз будзе вельмі складана адрэагаваць насамрэч, таму што ў іх стратэгічна вельмі блізкія адносіны са Злучанымі Штатамі, але ёсць інтарэсы сваёй уласнай сям'і. Уласная сям'я для Польшчы — гэта еўрапейскі звяз. Так, яшчэ раз подписывайтеся на социальные сетки агентства Евроатлантычнага супрацоўніцтва. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобаечки и задавайте пытанні. У нас 55 хвілінаў эфира уже пройшло, тому апошнее пытанне, тым больш что вы таксама яго позначили. Глядач под ником Агент Раймон. Я думаю, что это не что это не сам еще ж таки Анатолий Лебедько пишет. Спросите у спадара, агентом каких финансовых махинаторов он является и что будет делать после люстрации. Вось такое грунтоўнае пытанне. Тым не менш, пытанне фінансавання дэмсілаў вы таксама пазначылі як адна з тэмаў, якую варта абмеркаваць. Нягледзячы на тое, што ў нашым папярэднім эфіры мы з вами на гэтую тэму гаварылі. Што маеце сказаць, можа, новыя нейкія звесткі з'явіліся, інфармацыі ці што? Ну і ўвогуле, да люстрацыі гатовіце агент махінатараў? Я не вельмі зразумеў гэтае пытанне, оно такое вельмі складанае для мяне атрымалася, але любяць у нас сфармуляваць так, што самі, відаць, не разумеюць, што спыталіся. Да, не, я думаю, што пытанне фінансавай дапамогі для беларускіх дэмакратычных сіл яно павінна заставацца ў павестцы, і грамадскасць павінна таксама мець магчымасць доступу да гэтай інфармацыі больш празрыстай, больш, скажем так, бесперашкоднай, бо ўсё ж таки тыя сродкі, якія выдзяляюцца Злучанымі Штатамі, еўрапейскім звязам, іншымі краінамі, гэтыя сродкі выдзяляюцца пад беларускі народ, пад суверэнітэт, незалежнасць, дэмакратыю ў Беларусі, таму што гэтыя краіны ў свой час прынялі такую стратэгічную пазіцыю датычна нашай краіны. Але спадарвай, выбачайце, што перабіваю, вы самі тлумачылі, што ў прынцыпе гэта не дэмсілы там умоўны там Кавалеўскі, Вячорка, Ціхановская, Латушка займаюцца вот выдаткаваннем этих там, адстёгіваюць грошы, што гэтым займаюцца еўрапейскія, заходнія, скажем так, структуры. То есть урады там ці хто там камісія там ці яшчэ хто прымае рашэнне, грошы пералічваюцца не дэмакратычным сілам, а ў гэтыя еўрапейскія структуры, якія потым таксама, адлічыўшы пэўную камісію, не выдаюць гэта дэмакратычным сілам, а прымаюць заяўкі на выдачу гранта. Якая празрыстасць? Ад каго? А ўсё ж таки з боку атрымальнікаў такой дапамогі трэба, бо мы разумеем, на сённяшні дзень эта справаздачнасць, яна існуе ў фармаце атрымальнік і донар. То бок, да, расказваецца пра тое, якая была зробленая праца, якія вынікі. Я ўпэўнены, што абсалютная большасць атрымальнікаў этой дапамогі сапраўды спрабуюць рабіць добрую працу і ствараюць розніцу. Ці гэта праваабаронцы, ці гэта незалежныя медыа, ці грамадзянская супольнасць. То бок мне няма падстаў сумнявацца ў іх сумленнасці, у іх нацэленасці на практычны досвед. Але вельмі часта гэтая справадачнасць, яна ўсё ж таки застаецца ў гэтым фармаце. Ось еўрапейскі звяз, атрымальнік, еўрапейскі звяз. Беларусам ўсё ж таки варта расказваць больш пра тое, якая праца вядзецца, якія фінансы на гэта патрачаны. Тады это будзе, конечно, такі хор з такіх галасоў пра то, якія расказваюць, хто што робіць, бо гэтых ініцыятыў вельмі шмат. Да, у тым сэнсе, што нельга да кагосьці аднаго прыйсці і сказаць: дайце нам справаздачу за гэтыя
умоўная там сколько 170 мільёнаў. Няма такой магчымасці. І вось я скажу, што на апошняй сустрэчы ў Брусэлі, это было ў гэтым годзе у красавіку, Святлана Ціхановская таксама уключила гэта ў свой зварот да еўрапейскіх структур, каб ўсё ж таки мы мелі магчымасць бачыць аб'ёмную інфармацыю таго, куды выдаткоўваюцца сродкі рознымі краінамі ці еўрапейскім звязам увогуле, для таго, каб у нас было лепшае разуменне, як гэта стасуецца з нашай сённяшняй стратэгіі і што варта было б памяняць у гэтых потоках дзеля таго, каб сапраўды тая стратэгія, якая была прынятая для дэмакратычных зменаў Беларусі, каб яна рэалізоўвалася. Дякую вялікі. На жаль, трэба завершаць нашу размову. Тым не менш, не забывайце подписываться на сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Я думаю, что шмат цікавага там можна даведацца пра працу і агентства, і каманды, і спадара Валерыя Кавалеўска. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады. Ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, расширвайте. А мы с вами развитываемся. Живе Беларусь! Жыве.